Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Витаю, меня зовут Вячеслав. Я сегодня представляю Гомельскую центральную клиничную поликлинику. Сегодня со мной гуляют Игорь, Юлия, Вячеслав, Дарья. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску ёжык, па-беларуску Ці верыце вы, што словы з супрацьлеглым значэннем называюцца антонімамі? Колькі складоў у слове дысцыпліна? Назавіце страву беларускай нацыянальнай кухні, якая уяўляе сабой смажаныя бліны з таркаванай бульбы. Ці верыце вы, што клець – гэта гаспадарчы будынак у беларускай вёсцы? У гонар якога героя айчыннай вайны 1812 года назвалі беларускую наступальную аперацыю Вялікай Айчыннай? Праца і рукі моцныя за рукі. Гэта лічылка ці прымаўка? Хто аўтар паланэза «Развітанне з радзімай»? Згадайце псеўданім Алаізы Пашкевіч. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску известна, па-беларуску пасля гэтага месяца наступае верасень. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Юлия. Я набрала наибольшую колькость баллов, выбираю категорию «История» и буду гулять 3-й. Меня зовут Вячеслав. Я выбираю категорию «Мова» и гуляю 2-м. Меня зовут Игорь, мне засталась категория «Культура», и я буду гулять 1-й. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Ігар, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні, ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Ігар, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Добрый день. Добрый дзень. Мне вельмі прыемна размаўляць на гэтай пляцоўцы з маладым урачом. Дарэчы, колькі гадоў вы ўжо працуеце? Я працую уже 2-й год. Мне вельмі спадабаецца моя праца. Цудоўна. Скажыце, калі ласка, а адкуль вы родам? Я родом из Гомеля. І вучыліся ў Гомелі? Да, таксама. Гэта Гомельскі? Гомельскі дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Зразумела. Ну што ж, катэгорыю «Культура»
вы выбрали, ці яна вам дасталася? Она мне досталась. Добра. Першае пытанне. Увага. У календары прафесійных святаў ёсць Дзень работнікаў культуры Беларусі. Ігор, а ў якую пару года ён адзначаецца? Вясной, летом ці восенню? Я предполагаю, что это вариант В, и День работников культуры Беларуси означается осенью. Восень. Ну, добра, я прымаю ваш адказ. Другая нядзеля кастрычніка. Свята работнікаў культуры Беларусі. Вы правильно адказалі. Кастрычнік у нас асенні месяц, таму ўсё правильно, Ігор. І першыя 10 балаў. Другое пытанне. У карпаратыўнай калекцыі знаходзіцца адзіны ў нашай рэспубліцы жывапісны партрэт, які належыць пэндзлю ураджэнца Беларусі, выдатнага мастака-партрэтыста 19 стагоддзя. Пра каго гаворка? Пра Валенція Ваньковіча, Апалінарыя Гараўскага ці Нікадзіма Селівановіча? Цікавая гаворка, цікавыя варианты ответаў. Мой вариант – гэта вариант Б. Апалінарый Гараўскі. Да, так. Не Нікадзім Селіванович. Ну, Вы думаеце, што гэта Апалінарый Гараўскі? может быть и Селиванович. І Селіванович, так. А Ванькович? Мне кажется, что не он. Не ён. Ваш адказ? Мой отказ, вариант В, Селиванович. Змянілі. Добра, я прымаю ваш адказ. Выява Томаша Зана. Называецца гэты партрэт. Томаш Зан – гэта адзін з блізкіх сяброў Валенція Ваньковіча па Віленскім універсітэце. Вы памыліліся. Так бывае. І трэцяе пытанне. І памятайце, у вас жа ёсць дапамога сяброў. Для арганізацыі мануфактур у 17-18 стагоддзях беларускія магнаты запрашалі вядучых еўрапейскіх спецыялістаў. У Налібоках і ў Рэчы размяшчалася мануфактура па вырабе мастацкага шкла, а дзе стваралі габелены. У Слуцку, у Свержані і Целяханах, у Карэлічах і Гродні. Я лічу, што верны варыянт гэта варыянт Б, либо варыянт В. Так. А чаму не А? Што рабілі ў Слуцку? У Слуцку рабілі слуцкія паясы. Так. І таму вы адмятаеце варыянт А, пакідаеце толькі Б у Свержані і Целяханах ці В у Карэлічах і Гродні. Ну, трэба цяпер з двух варыянтаў выбраць. Што гаворыць ваша інтуіцыя? Моя інтуіцыя гаворыць, што трэба выбіраць варыянт В у Карэлічах і Гродні. Ну, добра. Бярэм варыянт В. Зараз паглядзім. У Слуцку стваралі паясы. У Свержані і Целяханах фаянсавы посуд, а ў Карэлічах і Гродні габелены. Гэта правільны адказ. Малайчынка, перажываюць за вас, Ігар, вашы сябры. Чацвёртае пытанне. На геральдычным сімвале якога раённага цэнтра Брэскай вобласці няма птушкі? На гербе Ганцавіч, на гербе Пінска ці на гербе Драгічына? Я хочу восстановиться на варианте Б, Пинск.
Вы лічыце, што Да, на я- гербе Пінска... Ну, я лічу, што на гербе Пінска няма птушкі. А чаму вы так лічыце? Мой розум так гаворыць. Добра, я прымаю ваш адказ. На гербе Ганцавіч 2 жураўлі. На гербе Драгічына 2 галубы. А на гербе Пінска лук са стралою. Гэта правільны адказ. Птушкі там няма. Ігор, вы задаволены? Задаволены Задаволены, адказ. да. Ну, добра. У Італіі у Падуанскім універсітэце ёсць славутая зала 40. У ёй 40 партрэтаў найслаўнейшых людзей розных краін. Партрэт якога знакамітага беларуса там размешчаны? Варыянты. Францішак Багушевіч, Францыск Скарына ці Мікола Гусоўскі. Італія вельмі цікавая, і там было шмат цікавых пісацелей, мастакоў, музыкантаў. Скажем так, асоб. Асоб. Так. Асоб. Мой варыянт Б. Скарына. Вы думаете, што Францыск Скарына? Да, так. Добра, я прымаю ваш адказ. Усё правільна, малайчына, не памыліліся. Францыск Скарына вучыўся ў Падуанскім універсітэце, і ў славутай зале 40 ёсць яго партрэт. Ён, дарэчы, размешчаны другім. Апошняе пытанне, Ігор. І у вас ёсць падказка. Уже апошняе? Апошняе пытанне, 6. Хвіліны бягуць. Бягуць. І у вас ёсць падказка. Калі вы яе зараз не возьмеце, то вы ўжо не зможаце яе выкарыстаць. Стаю на ростанях былых, а з паднябесся самотным жаўранкам звініць і плача май. А хто аўтар гэтых знакамітых радкоў? Максім Танк, Аркадзь Куляшоў ці Пятрусь Броўка? Аўтар радкоў, мне здаецца, што гэта Максім Танк, але я бы хацеў узяць дапамогу сябраў. Сябры, дапамажыце мне адказаць на гэта пытанне. Ігор, сябры вашы кажуць, што трэба браць варыянт В, Пятрусь Броўка. Дзякую за дапамогу на гэта пытанне маім сябрам. Так. Выбіраю варыянт В, Пятрусь Броўка. Ну, добра. Я прымаю ваш адказ. Гэты верш, хутчэй за ўсё, вы сапраўды вучылі ў школе. Называецца ён верш «Бывай». І аўтарам гэтага верша з'яўляецца не Максім Танк. І, на жаль, не Пятрусь Броўка. А Аркадзь Куляшоў, вы памыліліся. Шкада. Шкада, Ігор. Так ці інакш, у вас 40 балаў, і гэта добры вынік, цудоўны вынік. Але часцей за ўсё ж такі перамагаюць гульцы, у якіх болей, чым 40 балаў. Таму я раю вам узяць дадатковае пытанне. Я адкажусь. Ігор, ну гэта ваша права. Вы малайчына, вы цудоўна гулялі, 40 балаў – гэта добрая заяўка на перамогу. Цяпер мы чакаем гульні вашых сяброў. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. Вячаслаў, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Таксама вітаю вас. Вы выбралі катэгорыю мова. А чаму менавіта яе? Ну, гэта наша ўсё мова.
Наша Беларуская адметнасць беларуская, так? Вы добра вучыліся ў школе, калі доктар? Ну, звычайна так. Якую адзнаку памятаеце, якую адзнаку мелі па беларускай мове? У меня была 10. 10 балаў. Цудоўна. Вячаслаў, ну тады першае пытанне. Які з варыянтаў напісання словазлучэння адпавядае граматычнай норме? Толін партфель, толяў партфель ці толеў партфель? Портфель чый. Так. На мяне гэта Вячаслава портфель. Ну, калі прыметнік утвараць прыналежны, то не Вячаслава гэта назоўнік. А чый там? Вячаславаў. Вячаславаў портфель. Ну, а тут у нас Толя. Толя. Ну не Толін. Не Толін? Так. Толькі два варыянты разглядаеце. Толяў ці толеў, да? І які б варыянт выбіралі? Вячаслаў? Толеў. Варыянт? В. В. Добра, я прымаю ваш адказ. Ён правільны, Вячаслаў! Дзякую. Глядзіце, суфіксы «ын», «ін» ужываюцца пры ўтварэнні прыналежных прыметнікаў жаночага роду. Машын, Ірын. А вось калі гаворка ідзе пра прыналежныя прыметнікі мужчынскага роду, тут канчаткі «еў», «аў». У дадзеным выпадку то «леў». Малайчына. Ідзем далей? Ідзем. Якое з прапанаваных слоў называе прадмет, што беларусы традыцыйна ўжываюць як страву? Кіндзюк, сухмень ці жырандоля? Вось што з гэтага можна есці? Кіндзюк, сухмень ці жырандолю? Вячаслав, хоць адзінае слово вам тут знаёмае? Жырандоля. Знаёмае. І якая яна на смак? Моя думка, что гэта именно страва. Жырандоля. Да. Шкварчыць на патэльні, так? Да. Жырандоля. А чаму менавіта гэтае слово вам падалося мае адносіны нейкія да таго, што можна з'есці? Таму што ёсць слова «жыр», дык па-беларуску няма такога слова. Но сухмень и кіндзюк Сухмень і кіндзюк вам не падабаецца? не падабаюцца. На мою думку, І што рабіць? адказ варыянт В. Жырандоля? Слухайце, ёсць жа яшчэ падказкі. Можа, калі вы так сумняваецеся, то... Мабыць, воспользуемся. Карыстаемся. Бераце падказку? Да. Добра. Падказку. Сябры, дапамажыце адказаць на пытанне. Глядзіце, кожны з вашай каманды гаворыць, што трэба браць варыянт А – кіндзюк. Кажуць, што гэтае слово мае адносіны да стравы. Кіндзюк, сухмень, жырандоля. І падказка сяброў – кіндзюк. Карыстаюся падказкай сваіх сяброў. Такім чынам вы выбіраеце адказ. А. Кіндзюк. Добра, я прымаю ваш адказ. Вячаслаў, сухмень не мае адносін да ячменю. Гэта назва ветру. Сухі вецер. Жырандоля – гэта люстра. А вось кіндзюк – гэта страўнік, рубец. Калі беларусы робяць каўбасы, то начыняюць кіндзюк. Гэта страва. Вы правільна адказалі з дапамогай каманды «Малайчына». Дзякую маім сябрам. Цудоўна. Ну, 20 балаў у вашай кішэні. Колькі гукаў у слове «яечня»? Вось гэта беларуская страва – яечня.
Так? Трэба гукі палічыць. Варыянты такія. Іх 5, 6 ці 7. Давайте лічыць. Я Е-А. 2. Так. Е гэта ІЭ. І-Е. Так. ЧН Ч. Н. я. Так. 7. Гэта ваш адказ? Да. Я прымаю яго. Яечня. 5 літр. 7 гукаў. Вы правільна адказалі. Малайчына. Ідзем далей. Сярод прапанаваных слоў ёсць пара сінонімаў. Назовіце слова, якое сіноніма тут не мае. Словы такія: незнарок, назнарок і наўмысна. Вось дзе слова, якое без сіноніма? Адзінае. Я думаю, што гэта варыянт А або Б. Незнарок ці назнарок. Незнарок гэта случайна. Калі па-руску, то случайно. Назнарок Выпадкова, так? выпадкова. Назнарок. Назнарок спецыяльна. А наўмысна таксама спецыяльна. Мабыць, варыянт А незнарок. Слова, якое сіноніма ў гэтым радзе не мае, на вашу думку, Варыянт А незнарок. незнарок. Вы правильно адказалі, няма Дякую. памылкі, ўсё добра. Дзякую. Вячаслаў, які з варыянтаў напісання адпавядае арфаграфічнай норме? Нью-Йорк, Нью-Йорк і Нью-Йорк. Ну, вы бачыце, што розніца ў напісанні ёсць. Мабыць, у варыянце Б гэта гукі, а ў варыянце А правільнае напісанне. Ну, вось, як правільна напісаць? Вы думаеце, што трэба прытрымлівацца варыянта А? Мабыць, так. да. Нью-Йорк. А па-руску, дарэчы, як пішацца? Варыянт Б. Варыянт Б. А Нью-Йорк, не? Мне не падабаецца. Ню. Такім чынам, 3, 2, 1, ваш адказ? Варыянт А. Нью-Йорк. Нью-Йорк. Добра. Я прымаю ваш адказ. Калі вы, Вячаслаў, разгорнеце слоўнік і на літару Н знойдзеце у гэтым слоўніку назву горада, вы ўбачыце, што прысутнічае менавіта варыянт А. Дзякую. Все правильно. Вячаслаў, ну так складна вы ідзеце. У 2000 годзе ЮНЕСКО прыняла пастанову аб зацвярджэнні Дня роднай мовы, у якім месяцы ён святкуецца. Ёсць такі дзень роднай мовы. У сакавіку, у снежні ці ў лютым. На маю думку, не люты. Супраць Сакавік. лютага вы. Супраць лютага. Сакавік або снежань. Выбіраеце паміж двума словамі, якія пачынаюцца з «С». Слава. В люты. Я прымаю ваш адказ. Дзень роднай мовы адзначаецца зімою 21 лютага. Вы правильно адказалі. Дзякую. Малайчына. У гэтай пастанове, пра якую мы гаварылі, усе мовы былі абвешчаны роўнымі і прагучаў заклік зберагчы кожную мову як жывую і найкаштоўнейшую спадчыну народа. Вячаслаў, не часта так бывае, але ў вас 60 балаў. 60. Я прапаную вам павялічыць колькасць вашых балаў. Ёсць такая магчымасць. Вячаслаў, ваше рашэнне.
Згода. Один раз живем, да. Так, Вячеслав, а колькі балаў ставіце на кон? У вас 60 зараз. 60. Ва-банк. Ва-банк. Добра. Слухаем песню. Але я упарты, и как своего добиться, просил я широ майстра. 3, 2, 1. Ваш адказ. Пускай будут сябры. Гэта не сябры, гэта песняры. Песняры, точно. Точно. Вячеслав, ну як можна было? Владимир Мулявін спяваў гэтую песню, ён жа з'яўляецца і аўтарам музыкі песні «Завушніцы». Шкада, у вас 0 балаў, аднак гэта гульня, я думаю, запомніцца і вам, і гледачам, і творчай групе гэтай перадачы. Цудоўна. Вы цудоўна гулялі, вы малайчына. Дякую. Юля, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні. Взаемно, добрый день. Скажыце, калі ласка, колькі гадоў вы у медыцыне? 10 годов. Ужо 10 гадоў. А быццам бы ўчарашняя выпускніца медыцынскага універсітэта, дарэчы, якога? Вельмі дзякую. Гомельскі дзяржаўны Гомельскі універсітэт. дзяржаўны медыцынскі універсітэт. Юль, а хто вы па спецыяльнасці? По специальности у меня лучевая диагностика, врач-рентгенолог. Вы робіце здымкі з дапамогай калег, а потым разглядаеце іх і Да, выяўляеце. да. Роблю им описание и выношу заключение. Зразумела. Няхай усе урачы, няхай усе людзі будуць здаровыя, ці, ну, калі ўжо праблемка, каб такая, каб з ёй справіцца. Ну, а ў нашай гульні я жадаю вам абавязкова перамогі, як і кожнаму гульцу, які трапляе на гэтую пляцоўку. Гатовы? Які вялікі князь літоўскі перанёс сталіцу Вялікага княства літоўскага з Навагрудка у Вільню? Міндоўг, Гедымін ці Вітаўт? Однозначно я не ведаю, не помню. Ну, вот мне... На кого глянули адразу? Почему-то к Витауту. Хочете подсказку? Ну, давайте. Паважаныя сябры, дапамажыце, калі ласка, мне адказаць на пытанне. Юля, ваши сябры кажуць, што трэба выбіраць варыянт Б, Гедымін, але ваша права. Я не настойваю, і яны не настойваюць. Ну, доверять сябрам трэба, поэтому я с ими соглашусь и выберу Гедымін. Гедымін. Добра. Я прымаю ваш адказ. Вільня стала сталіцай Вялікага княства літоўскага ў 1323 годзе. Падчас праўлення Гедыміна, малайчына. Дякую, вялікі мои друзья. Вось 10 балаў ужо у вашай скарбонцы. А зараз разгледзьце, калі ласка, выяву. Трэба вызначыць прадстаўлены помнік архітэктуры. Гэта Міхайлаўская царква ў Сынкавічах, Троіцкі касцёл у Ішкалдзі ці Свята-Раства Багародзіцкая царква ў Мураванцы. Юль, вы падарожнічаеце па Беларусі? Да, по Беларуси стараюсь. Бываеце ў розных абласцях? Да. Ну, не совсем во всех была, но
да, у больших была. Зразумела. Ці бачылі вы вось такую пабудову культавую падчас вашых Не, падарожжаў? Не бачила. Давайте у Сынкавічах. Гэта ваш адказ. Варыянт А. Михайловская царква у Сынкавічах. Я прымаю ваш адказ. Ён правільны, Юля, малайчына. Адзін з самых ранніх гатычных храмаў Беларусі. Ён быў пабудаваны ў 16 стагоддзі. Гэта царква святога архангела Михаіла у Сынкавічах. Малайчынка. Ідзем далей. Пытанне па гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. У каго з названых вядомых савецкіх военачальнікаў беларускае паходжанне? У Івана Конева, у Івана Чарняхоўскага ці ў Канстанціна Ракасоўскага? Хто з іх беларус? Ваше меркаванне. Ну, вот, мне кажется, что Черняховский белорус. Ну, могу и Рокоссовский тоже что-то. Я помню его фамилию. Ну, тут ведомые советские военачальники. Ну, вот на слуху у меня вельми фамилия Рокоссовский помнится. Вельми на слуху. Ну, гэта, дарэчы, адзіны ў СССР маршал дзвюх краін. Ён быў маршалам СССР і маршалам Польшчы. Магчыма, і Рокоссовский. Вот я просто что-то помню, что у него как раз у Рокоссовского было не белорусское походжение, поэтому фамилия, конечно, вельми на слуху, но вот у него походжение было не белорусское. 3, 2, 1. А Иван Конев. Я прымаю ваш адказ. Іван Чарняхоўскі Черняховский. нарадзіўся ў Кіеўскай губерніі. Іван Конеў нарадзіўся ў Валагодскай губерніі Расійскай імперыі. Канстанцін Ракасоўскі нарадзіўся ў Беларусі ў вёсцы Целеханы, што на Палессі. Вы памыліліся, Юля. Ничего страшного. Сапраўды, нічога страшнага, і цяпер вы будзеце ведаць, Да. што Канстанцін Ракасоўскі, маршал дзвюх краін, маршал СССР і маршал Польшчы, нарадзіўся ў нас у Беларусі на Палессі. Наступнае пытанне 4. У часы Вялікага княства Літоўскага існаваў падатак, які называўся чопавае. За што спаганяўся гэты падатак? За права выйсці замуж, за права атрымаць свабоду ці за права вырабляць і прадаваць алкаголь? Вот, кажется, вариант вырабляць и працаваць алкоголь. Замуж не точно не так. Отрымать свободу — это пригонное право, по-моему, называлось. Поэтому давайте вариант В выбирать. Вы думаете, чопавае гэта падатак, які спаганяўся за права вырабляць і прадаваць алкаголь? Так. Добра, я прымаю гэты адказ. Ён правільны, малайчынка, Юля, малайчынка. 4 пытанне за вами. У вашай кішэньцы ўжо 30 балаў. 5 пытанне. У якой бітве Айчыннай вайны 1812 года французская армія была канчаткова разгромлена? Бітва на Бярэзіне, бітва пад Полацкам ці бітва пад Салтанаўкай? Битва на Бярэзіне. Вы так дакладна ведаеце? Вот на подкорках. Вот интуиция сердца, и буду склоняться к А варианту,
Битва на Березине. Не думаю, што трэба тут цягнуць час. Раз Юля гаворыць, будзем правяраць яе адказ. Бітва на Бярэзіне, кажаце. Бітва на Бярэзіне адбылася 26-29 лістапада 1812 года і мела для французскай арміі катастрафічныя наступствы. Вы правильно адказалі. Дякую вялікі. Малайчынка, і апошняе пытанне, апошняе. У якім горадзе 29 кастрычніка 1939 года была абвешчана дэкларацыя аб уваходжанні заходняй Беларусі ў склад БССР? У Мінску, у Гродні ці ў Беластоку? Давайте буду доверять интуиции. И откажу я вариант В. Белосток. Белосток. Ну што ж, я прымаю ваш адказ, Юля. Гэтым дакументам была афіцыйна аформлена прага народа заходняй Беларусі да ўз'яднання з БССР. І гэта было у Беластоку. Малайчына! Спасибо, дякую велике. Юля Малайчына. 50 балаў вашай скарбонцы. Гэта болей, чым у Вячаслава і болей, чым у Ігора. І, здаецца, няма патрэбы браць дадатковае пытанне. Вы ўжо пераможца. Аднак некаторыя гульцы ўсё ж такі схіляюцца да таго, каб узяць гэтае дадатковае пытанне. Як паступіце вы? Як вам хочацца? Трохи боязно. Ваше пытанне дадатковае дазволіць вам зарабіць не 50, напрыклад, балаў, а максімальную колькасць 100, але пры умове, калі правільна адкажаце. А пытанне, калі вы яго выбераце, яно будзе з катэгорыі мова. И вариантов не будет. Варыянтаў не будзе. Ой, давайте лучше я останусь тогда пераможцей и не буду ризиковать. Юля, зразумела. Юля, тады, у такім выпадку я вас віншую. Вы малайчынка, вы пераможца. Дякую вялікі. Цудоўна. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. А гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Юліі. Юлія, я вас віншую. Гэты кубак цяпер ваш, калі ласка, валодайце. Вялікі дзякуй. Вельмі прыемная ігра, крыху хвалявалася, мне вельмі спадабалася гэта гульня, і я раю астатнім сюды прыйсці, гуляць. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць, стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.